Explorers, pioneers. You said science is about admitting... Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Добрый дзень, шаноўныя сябры, і зноў мы з вами размаўляем пра грамадзянскую навуку, дзе простымі словамі расказваем пра тое, як кожны можа стаць крыху навукоўцам. І мы тлумачым, як вы можаце назіраць, даследаваць і нават уплываць на тое, што адбываецца ў вашым горадзе, у суседнім лесе, на беразе мора і ўвогуле, дзе б вы не былі. Сёння з намі, як заўсёды, чалавек, які ведае шмат пра навакольнае асяроддзе, старшыня фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Владимир, добрый дзень. І пра што вы хочаце паразмаўляць сёння? Добрый дзень. Лета, спякота, усіх цягне да мора. І таму сёння прапаную пагаварыць, як нават лежачы на пляжы або прагульваючыся ўздоўж мора, можна дапамагаць прыродзе. Мы абмяркуем, чаму марскія ўзбярэжжы – гэта не проста прыгожыя фотачкі ў Інстаграм, а складаныя і важныя экасістэмы. Ну і раскажам, як звычайныя людзі, такія як вы, удзельнічаць у сапраўдных навуковых праектах, сочаць за станам мора і яго берагоў. То бок, такі чалавек можа ляжаць на пляжы, любы чалавек ляжаць на пляжы, загараць і пры гэтым неяк дапамагчы навуцы. Менавіта так. Узбярэжжы гэта не толькі пра пясок і хвалі, гэта зоны, дзе мора сустракаецца з сушай. І тут жывуць розныя птушкі, жывёлы, рыбы, растуць водарасці, ну і куча ўсяго, што мы нават не заўважаем. І вось гэты ўсе прыбярэжныя экасістэмы, яны фільтруюць ваду, абараняюць нас ад штармоў і падтрымліваюць устойлівы клімат. Але ў іх шмат праблем. Напрыклад, змены ўзроўню мора, размыванне берагоў, павелічэнне колькасці пластыку. Таксама тут з'яўляюцца чужародныя віды, якія выцісняюць мясцовыя. І, вядома, пакутуюць тыя ж самыя каралы у субтрапічных, трапічных, экватарыяльных зонах, прыбярэжныя балоты, мангравыя зараснікі. Усё, што гучыць як з геаграфічнага слоўніка, але, насамрэч, вельмі важна. І менавіта як пра гэта клапаціцца, таму што калі не клапаціцца, то, можа быць, хутка не будзе дзе і адпачываць. Так, па-першае, трэба, мабыць, без занудства расказаць пра нейкія асновы геаграфіі. Прыбярэжныя зоны – гэта месцы, дзе суша сустракаецца з вадой. То есть гэта берагі рэк, азёр, мораў і акіянаў. І там звычайна растуць асаблівыя расліны, якія любяць вільгаць. І жывуць розныя жывёлы. Там і пляжы, і выдмы, і усякія водна-балотныя угоддзі. Гучыць, конечно, это дзіўна, але гэта карысныя штукі. А самі марскія воды – гэта цэлы сусвет. Тут і дробныя рыбкі, і кальмары, і каралы, і лясы з водарасці. А мора рэгулююць клімат. Яшчэ вельмі важна тое, што прыбярэжныя зоны падтрымліваюць жыццё каля 40% насельніцтва свету, якое жыве ў радыусе да 100 кіламетраў ад узбярэжжа. А мары і акіяны забяспечваюць харчаваннем і сродкамі да існавання для мільёнаў людзей. Як вы ўжо разумееце, прыбярэжныя зоны – гэта вельмі каштоўныя экасістэмы, таму што яны абараняюць берагі ад эрозіі і разбурэння вадой, яны фільтруюць забруджванне і паляпшаюць якасць вады, ствараюць месца жыцця для мноства жывёл і раслін, падтрымліваючы біёразнастайнасць. Канешне, змягчаюць наступствы моцных штармоў і паводак, дзейнічаючы як прыродныя губкі, якія ўбіраюць і паступова адпускаюць ваду. І, вядома, падтрымліваюць жыццё людзей, якія жывуць побач, забяспечваючы рыбай, малюскамі і іншымі морапрадуктамі. Каб захаваць гэтае багацце, трэба разумець, што з ім адбываецца. Назіранне за прыбярэжнымі зонамі дапамагае своечасова заўважыць змены і пагрозы, напрыклад, забруджванне або знішчэнне расліннасці. І гэта дае магчымасць прыняць меры па захаванню навакольнага асяроддзя і абароне людзей.
Ніколі не думаў пра прыбярэжныя тэрыторыі з такой перспектывы. Цяпер буду больш на гэта звяртаць увагі. Але і што, учоныя ўсё гэта адсочваюць? Вучоныя імкнуцца адсочваць, але ў іх ёсць две рукі, две нагі, адна лодка і куча азёр, мораў, акіянаў. Ну і таму на дапамогу можа прыйсці грамадзянская навука. Калі звычайныя людзі, ты ж самыя турысты або мясцовыя жыхары, бяруць на сябе частку назіранняў, фіксуюць дадзеныя, здымаюць фота, адзначаюць змены. Владимир, а як тады яны могуць гэта рабіць? Ці ёсць ужо канкрэтныя прыклады такога удзелу людзей у маніторынгу стану узбярэжжа? Канешне, і прыкладаў вельмі шмат, таму што прыбярэжныя зоны гэта сапраўды вельмі важная тэрыторыя для жыцця. І таму з'яўляюцца такія сервісы і праграмы. Пачну, мусіць, з самых вядомых. Напрыклад, першы праект CoastSnap, у перакладзе з англійскага «Здымак узбярэжжа», пачаўся калісьці з Аўстраліі. А зараз гэта міжнародная праграма з рэгіянальнымі праектамі і ў Еўропе, і ў Паўднёвай, і ў Паўночнай Амерыцы, і нават у Азіі. І ў аснове ляжыць простая падстаўка для тэлефона, якая устанаўліваецца з відам на пляж у лёгкадаступным месцы. І наведвальнік пляжу можа пакласці свой тэлефон на падстаўку, зрабіць фотаздымак і падзяліцца ў цэнтралізаванай базе дадзеных праз бясплатнае прыкладанне CoastSnap або сацыяльнай сеткі, выкарыстоўваючы QR-код і хэштэг унікальны для кожнай станцыі. І вось гэтыя фота, яны фіксуюць змены берагавой лініі з часам, напрыклад, эрозію, сезонныя змены. І на аснове тысяч фота навукоўцы атрымоўваюць карціну, якую раней маглі б сабраць, мабыць, толькі з дапамогай дарагіх спадарожнікаў або вельмі працяглых экспедыцый. А можа быць, яшчэ ёсць іншыя праекты? Так, яшчэ адзін вядомы праект — гэта CoastWatch, у перакладзе «Назіранне за ўзбярэжжам». Пра яго мы больш падрабязней раскажам у адной з наступных праграм, таму што наша фундацыя разам з кааліцыяй «Чыстая Балтыка» актыўна працуе ў гэтым праекце. Калі коратка, то ў рамках праекту валанцёры абследуюць участкі ўзбярэжжа на прадмет наяўнасці смецця, уцечак каналізацыі, вызначаюць стан біоразнастайнасці, напрыклад, наяўнасць інвазіўных відаў і якасць вады. І ўзброіўшыся анкетай, простым наборам для тэсціравання на нітраты і іншыя шкодныя рэчывы, валанцёры адпраўляюцца даследаваць мясцовае ўзбярэжжа. Пасля гэтыя дадзеныя збіраюцца, аб'ядноўваюцца, каб даць моментальны здымак стану у раёнах, абследаваных за пэўны перыяд часу. Але кажаце, вось тэсціраванне на нітраты, біоразнастайнасць гучаць сур'ёзныя тэрміны. Каб удзельнічаць у такіх праектах, відаць, неабходна мець спецыялізаваныя веды. Ведаў спецыялізаваных не трэба, таму што зараз мы рыхтуем на розных мовах спецыяльны дапаможнік, вельмі просты, ілюстраваны, які называецца «Узяў у руку» і пачынай дзейнічаць. То есть універсітэтаў закончваць для гэтага не трэба. Можа быць, яшчэ ёсць іншыя праекты, прыклады з іншых краін, Еўропы? Так, вельмі актыўна развіваецца і паказаў сваю эфектыўнасць нацыянальны праект у Великабрытаніі, які называецца «Big Savage Search», у перакладзе «Вялікі пошук водрасцей». Ён рэалізуецца брытанскім музеем натуральнай гісторыі і таварыствам аховы марскога асяроддзя. У гэтым праекце валанцёры дапамагаюць карціраваць распаўсюджванне марскіх водрасцей уздоўж узбярэжжа, і гэта важна для адсочвання змены тэмпературы мора, наяўнасці забруджванняў, і з'яўлення новых відаў. Владимир, вы нават сказалі, што раней такія рэчы можна было бы атрымоўваць, маю на ўвазе, дадзеныя веды толькі праз спадарожнікавыя здымкі. А цяпер, калі людзі далучаюцца, то наколькі гэта пашырыла магчымасці для навукоўцаў? Гэтыя вынікі актыўна выкарыстоўваюцца акадэмічнай навукай менавіта для прагназавання зменаў у марскіх і акіянічных экасістэмах і для еўрапейскіх мароў, такія як Паўночнае, Балтыйскае мора, Міжземнае мора. Гэта ўжо вельмі важны вынік, які актыўна выкарыстоўваецца менавіта для часовых зменаў і распрацоўкі прагнозаў, што можа адбывацца. І, канешне ж, мераў, якія могуць зменшыць негатыўныя наступствы гэтых зменаў. Але ёсць нейкія, напрыклад, ужо лакальныя перамогі, то бок штосьці атрымалася учоным вырашыць альбо спыніць нейкія праблемы. Яшчэ трэба час, але менавіта такія вось даследаванні, яны дапамагаюць, напрыклад, абгрунтоўваць неабходнасць інфраструктурных зменаў на марскім узбярэжжы, напрыклад, пераўтварэння забетаніраванага марскога ўзбярэжжа
у іншае прыродаарыентаванае, якое не толькі абараняе бераг, але яшчэ і забяспечвае жыццём жывых арганізмаў. Раз гэта як бы удзел тысяч людзей, то можа быць яшчэ нейкі адукацыйны эфект. Безумоўна, таму што людзі, нават прагульваючыся ўздоўж узбярэжжа мора або акіяна і займаючыся гэтай грамадзянскай навукай, займаючыся назіраннямі, яны асвойваюць, напрыклад, даведваюцца пра новыя віды жывёл і раслін, ну і таксама вельмі важна, яны даведваюцца пра праблемы навакольнага асяроддзя і пра то, як яно можа ўплываць на самого чалавека. Дзякуй вялікі за цікавую размову і карысную інфармацыю. Са свайго боку я хацеў бы сказаць нашым слухачам, што калі вы бываеце на моры, то можете таксама пацікавіцца і паспрабаваць далучыцца да такіх вось праектаў, пра якія расказваў Владзімир, напрыклад, той самы Coast Snap, і дапамагчы навукоўцам ахоўваць альбо змагацца за тое, каб марское ўзбярэжжа і экалогія была ў лепшым стане. Безумоўна, таму што толькі дзякуючы простым людзям мы можам забяспечваць бяспеку берагоў марэй і акіянаў. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about meeting Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal.